у гэты дзень 7 лістапада, калі многія прыхільнікі культу Леніна, Сталіна адзначаюць як свята дзень кастрычніцкага перавароту. Для нас, для людей, которые не стратили своей человечности, не стратили сумления, это перадусім дзень памяти про миллионы ахвяраў камуністычнага тэрору, дзень памяти про незлічоныя людскія жыцці, якія поглынула, знішчыла савецкая машина. Про тых вернікаў, про тых людзей інтэлігенцыі, про навукоўцаў, про ўсіх, хто хацеў быць сабою, хацеў быць на баку праўды. Гэты дзень нацыянальнай трагедыі для нас. Памятаем і молімся, каб ніколі больш не паўтарылася тое злачынства, каб ніколі больш дзяржаўны апарат не стаўся апаратам знішчэння ўласнага народу, апаратам знішчэння веры у душах людзей. Боже, барані Беларусь. Могутный Боже, владар сусветаў, вялікіх сонцаў і сэрц малых, над Беларусяй тихой и ветлой расы промени своей хвалы. Дай спору працы, что дённой шерой на лусту хлеба народный край, повагу, силу и величь веры у нашу правду пришлась дай уродливость житнёвым нивам, учинкам нашим пошли в молот. Зраби свободной, зраби счастливой краину нашу и наш народ. Зраби свободной, зраби счастливой краину нашу и наш народ.